Наш клошані ў самым разгары нарыхтоўка травяністых кармоў. Усяго ў гэтым годзе плануецца нарыхтаваць 148 521 кармавую адзінку. У сярэднім на одну умоўную галаву жывёлы прыпадае 33,2 цэнтнера. Паназіраць за ходам нарыхтоўкі кармоў мы адправіліся ў адну з перадавых гаспадарак раёна – адкрытае акцыянернае таварыства «Амкадор Шклоў». Працоўны дзень Сергея Леуса пачынаецца з 6 гадзіны раніцы, а заканчваецца амаль у 10 вечара. Да гэтага рэжыму Сергей Аркадьевич прывык ужо даўно, бо ў сельскай гаспадарцы па-іншаму не бывае. Нават для стомы часу няма. Пакуль надвор'е дазваляе, трэба своечасова паспець прыбраць і якасна нарыхтаваць корм для буйной рагатай жывёлы. І па-іншаму ён не можа. Паколькі чвэрць свайго жыцця ён аддаў працы ў сельскагаспадарчай сферы. Вообще я работаю в сельском хозяйстве с 1994 года. Начинал у Окуневка, экспериментальная база, юбилейная. Ну а теперь присоединили тут. Работу любите? Ну конечно, если до сих пор работаю, значит люблю. За что любите? Не знаю, даже не знаю. Нравится просто такая работа. На полі паблізу аграгарадка Любінічы праца кіпіць. Механізатары на камбайнах праводзяць падбор шматгадовых траў з драбненнем, а вадзіцелі, занятыя на адвозцы, перавозяць корм на комплекс, дзе закладваюць іх у кармавыя траншеі. Асаблівую ролю ў нарыхтоўцы кармоў адыгрывае тэхніка. У гэтым сэнсе ў гаспадаркі праблем не ўзнікае. А ў гэты час на малочна-таварны комплекс Любінічы паступае сенажная маса. Тут знаходзіцца 4 кармавых траншеі. У адну з іх ідзе закладка кармоў. Дарэчы, умяшчальнасць такой траншеі 1558 тонн сенажнай масы. Трамбоўку яе праводзіць тэхніка, якая не толькі добра яе ушчыльняе, але і раўнамерна размяркоўвае па ўсёй паверхні, што немалаважна. Тут на трамбоўцы задзейнічаны малады механізатар Павел Миронов. У гаспадарцы хлопец працуе няшмат, 5 гадоў, аднак вельмі моцна прыкіпеў душой да сваёй справы. Просто нравится работать с механизатором. И с детства с папом работал и протянуло к трактору. А папа работал в этом хозяйстве или в каком-то другом? Ну, новом юбилейном в Окуневке работал, а теперь присоединили, здесь я остался. А со скольки лет, то есть вы уже папе помогали за трактором? С 3 лет в комбайн провезли к папу и с ними остался. Нарыхтоўка траў першага укоса ў раёне ў поўным разгары, а завяршыць яе плануецца да 10 чэрвеня.